Каю! Уотершипскі ўзгорак. Наперад! За мной! Апошняя бітва. Генерал! Ратуйте! Скачите! Не чакайте! Наперад! Генерал! Генерал! Дякую вам, пане! Дякуй! Лейтенант Мох, докладывай. Мы згубілі больш як палову войска і капітана Гваздзіка. Ён аддаў жыццё за мяне. Не, генерал! Ён вам здрадзіў! Ён аддаў жыццё за мяне. Яго імя стане легендай. Так, генерал, легендай. Арэх і чужынцы адкажуць за гэта. Перад чорным трусом Зынле я ім адпомшчу. Гваздзік загінуў за Уотершып. Мы адказныя за тое, каб яго ахвяра была недарэмнай. Гэта азначае вайну з крываўнікам. Так, вайну, што спыніць войны. Крываўнік згубіў багата салдат. Мы нападём, пакуль Фрафа залечвае раны. Пара рыхтавацца. Пяток? Ты ў парадку? Не верыцца, што Гваздзік памёр. У мяне адчуванне, што ён з намі. Ён жыве ў нашых сэрцах. Сёння і назаўжды. Хадзем, браце. Трэба рыхтаваць армію. Ты Верас, так? А табе што да гэтага? Я проста рабыня. Рабыня, якая спрабуе ўцячы пры любой магчымасці. Я Мох. Павышаны да капітана пасля апошняй бітвы. Якую Фрафа прайграла? Ну? Раскажы пра сваю родную чараду. Нічога такога. Проста нара пасярод неведама чаго. Але ж лепшая за гэту брудную мясціну. Ты б вярнулася туды, калі б змагла ўцячы. А што? Нібыта ёсць такі шанс. Калі б нехта ў Эфрафе ўзначаліў супраціў, ты б рызыкнула? Далучыцца. Няма дурных, хто пайшоў бы супраць крываўніка? Крываўніка не перамаглі і ніколі не перамогуць. Дзе мае капітаны? Збярыце маіх капітанаў! Відаць, мяне шукаюць. Яшчэ паразмаўляем. Пазней. Гай ты! Вяртайся да сваіх! Апалонік, знайдзі змрока і кутаску. Спытай, ці далучацца да нас кажаны і вавёркі. Далучацца. Ханна, Кіхар,
Нам трэба шматрыць. Спытайце крата Друмліна, ці прывядзе ён сваіх. Добра. Нам не перашкодзіць моц кары. Хто адведае барсучыху? Давайте я. Я з табой. Дзякую, Ажына. У вас ёсць заданні. Наперад. Непераможны. Не. Вядома, вас нікому не перамагчы, генерал. Генерал Крываўнік усемагутны, усёведны. Праўда, капітан Вярбельнік? Тады што адбылося ў пячорах? Мы ўцякалі, быццам мышы ад ката, разгромленыя рэхам і чужынцамі. Не, генерал. Віна на Гваздзіку. Ён здрадзіў вам, адвярнуўся ад святла вашай славы. Хлусня. Гваздзікава сэрца было шчырае. Паразы не здарылася. Мы перамаглі. Мы перамаглі. Хіба не? Так, генерал. Хлусня. Мы прайгралі. Вы ўсе слабыя баязлівыя хлусы. Нападайце. Нападайце на мяне разам. Я дакажу, што Крываўнік непераможны. Ты сёння маўклівая, Ажына. Бо няма чаго казаць. Гваздзіка няма, свет стаў шэры, і ў маім сэрцы пуста. Ён быў найлепшы з нас. Пяток! Пяток, сябар! Кара рада сустрэчы. І мне прыемна цябе ўбачыць, Кара. Я прыйшоў прасіць дапамогі. Мы будзем біцца з Ефрафай. Кара любіць біцца. Хадзем. Можа, спачатку паставіш мяне на зямлю? Так дужа невыгодна. Ну, Кара. Змрок! Ты тут? Аполлонік! Змрок! Я зноў прыйшоў па дапамогу. Уотершипскія пойдуць вайной на генерала Крываўніка. Вайна – гэта кепска. Вельмі кепска. Але часам выбару няма. Я разумею, гэта не ваша бітва, але... Бітва Аполлоніка – наша бітва. Хай неба пачарнее ад нашых крылаў. Дзякуй! Дзякуй вам! Палова насельніцтва ўзгорка ўжо ідзе да нас. Краты, палёўкі, пацукі, птушкі, усе яны будуць біцца за нас. Будзе цудоўна, Гарэх. У вайне няма нічога цудоўнага, Гус. Так, твоя праўда. Хацеў бы я, каб Гваздзік убачыў, як мы пакладзём канец Ефрафе. Атакуем на досвідку. Збірайце армію. Гэта можа быць складана, генерал. Па-першае, мы не ведаем, куды нападаць. Дробязі. Што яшчэ? Ну, ад арміі мала што засталося. Значыць, рабы будуць біцца. Трускі будуць біцца. Маладняк будзе біцца. Ты ж дужы і прывабны трус. Напэўна, здолеў бы нас выцягнуць, калі б захацеў. Што тут робіцца? З рабамі водзіся, га? Ты пакуль на службе, сыне. Давай марш патруляваць. О, хіба гэта не ты нядаўна павышаны капітан Мох? У нас мала часу. Крываўнік плануе выводзіць рэшткі арміі на досвідку. Відаць, у цябе новая магчымасць праславіцца. Няма славы ў тым, каб ісці за такім вар'ятам, як Крываўнік. Тады чаго ты хочаш? Збяры ўсіх ахвочых змагацца за сваю свабоду. Разам мы зрынем генерала. Мы можам табе верыць. Капітан Гваздзік загінуў, змагаючыся з Крываўнікам. Ён быў найлепшы з трусоў, якіх я ведаў. Я зраблю гэта дзеля яго. Тады мы з табой, капітан Мох. Уратуй нас, Фрыз.
выходим на золку. Смеху варта. У мае часы мы біліся трус супраць труса і не ўяўлялі такога міжвідавога гармідару. Арэх лічыць, што патрэбны новыя спосабы, новыя ідэі. Ён верыць у гэта. Не чуў, каб новая ідэя была хоць у палову такая добрая, як старая прымла. О! Вось дакладна. Можна трохі увагі. Увагі? Цішэй, калі ласка. Гэй! Сціхлі ўсе! Мы сабраліся разам у дзень перад апошняй бітвай з Эфрафай. З вашай дапамогай мы здабудзем перамогу ў гэтай жахлівай вайне. У ёй ёсць толькі адна добрая рэч. Надыдзе мір. З ранішнім святлом пакутам прыйдзе канец. Мы зажывём у міры. Назаўжды. Ура! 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 Чорны трус Зынле, я гатовы ісці за табой. Я стаміўся. Твой час яшчэ не прыйшоў, Гваздзік. Ты павінен жыць, прайсці свой змрочны шлях, а потым мы сустрэнемся апошні раз. Я не разумею. Чаго ты хочаш ад мяне? Калі прыйдзе час, зразумееш. Ажына, чакай мяне. Кожны з вас далучаны да атраду. Пераканайцеся, што ведаеце, хто ў вас галоўны. Слухайце іх загады і выконвайце імгненна без пытанняў. Ажына, чакай мяне. Пяток? Што такое? Што ты бачыш? Дарогаю цёмнай больнай цені адно. Слухайся сэрца і знойдзеш святло. Ты сказаў, Ажына, чакай мяне, што гэта значыць? Я не ведаю. Калі ёсць пытанні, звяртайцеся да свайго камандзіра. Збіраемся ля каменнага моста пасля заходу. Кіхар наш праваднік. Сачыце за ім і даберацеся без праблем. Добра? Тады ўсё. Вольна! Вось дык падзея, га, Ханна? Сёння нарэшце разбяромся з крываўнікам. Ох, не ведаю, Кіхар. Калі заўсёды застаецца яшчэ адна бітва, ці скончыцца вайна ўвогуле? Ім можна верыць? Будзем спадзявацца. Наш план залежыць ад іх. Пакінуць мяне прыглядаць за маладняком – несправядлівасць. Яны наша будучыня, капітан. Няма нічога важнейшага, чым уратаваць іх. Так, вядома, няма. Вось праблема майго веку. Мінулае здаецца важнейшым за будучыню. О, так. Калісь я быў ваяром. Час выходзіць. Ажына. Прымула. Арэх. Гус. Няма. Нікога няма. Нікога не засталося. Іх няма. Свет пусты. Пакажы, што я мушу зрабіць, чорны трус. Пакажы, што мне рабіць. Ніколі не бачыла, каб Эфрафу так слаба ахоўвалі. Мы лёгка іх возьмем, га, Ханна? Быццам выхапіць рыбку з вады. Досыць размоў, Кіхар. Зараз атаку правароніш. Вяртаемся да моста. Да зямлі! Усе хавайцеся, пакуль мост не ачысцяць. Апроч вадзяных пацукоў. Мне патрэбны двое. Ты і ты. Крок наперад. Трэба, каб вы пераплылі раку.
Зайшлі на мост з таго боку і адцягнулі ўвагу аховы. Гатова. Ефрафа амаль не ахоўваецца арэх. Ага. Яны нібыта запрашаюць напасці. Тады нападзём хутка і моцна. Рана. Падвядзём нашу армію бліжэй і пачакаем. Чакаць? Чаго? Самага нязручнага для іх моманту. Мы нападём, калі запануе бура. А ў цябе кацялок варыць арэх. Я рады, што ты на нашым баку. Рушым! Спыніць балбатню, каб не рыку! Хутка. Вось і твой конец, гус. Гвоздик! Даруйце, генерал. Ты здрадзіў мне, Гвоздик. Я раздзяру цябе на шматкі. Генерал! Гвоздик! Не! Генерал? Гвоздик здрадзіў мне. Так, капітан Вярбельнік. О, няма сумневу, пане. А потым выратаваў мне жыццё. Значыць, не ненавідзеў мяне. Ён ненавідзеў, што я зрабіў з чарадой. Каб стварыць імперыю, патрэбна сіла. Каб захаваць яе, патрэбна дабрыня. Што я нарабіў, Вярбельнік? Генерал? Цяпер! Гатовы, сябра? Цяпер скачам. Чужынцы! На нас напалі! Гэта наш шанс, Верас. Выходзім! Там арэх у яго чужынцы! Што нам рабіць, генерал? Трэба скончыць гэту вайну. Свабода! Бійся за свабоду! Нарэшце воля! Прымула! Ажына! Адвядзіце іх! За мной! Осторожно!
Спиніть війну! Генерал! Даруйте. Не! Конец! Мы перемогли! Паверыць не магу, што крываўніка больш няма. Яго ўлада страху скончылася. Хацеў бы я, каб быў іншы шлях. Яго не было. Калі маё наканаванне разбурэнне, то няхай яно пачнецца. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімовых, Яўгену Барановскаму, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку, Андрэю Захарэвічу і ўсім фундатарам за падтрымку. Підпишіться на канал.